Чарговы раз мы з вами сустракаемся на великапостных рэкалекцыях. Год назад мы сустракаліся. Ну і з такімі частымі сустрэчамі раз на год ёсць свае плюсы, свае мінусы. Таму што ксёндз можа паўтарацца, калі навукі гаворыць. І я-то, конечно, таму троху і напрагся, да, што не так даўно тут, здаецца, быў. Это я трошку жартам памятаю адной парафіі. Там так некалькі год запар казаў рэкалекцыі, і такая жанчына, вельмі ўдзячная, падышла пасля навукі, кажа: «Отец Александр, так добра гаворыце, так добра. Тое самае, што ў мінулым годзе, але так добра». Ну, это так і камплімент, і не, ну, такія свае нюансы. Таму я акуратненька паглядзеў усё, што было ў мінулым годзе, каб максімальна пастарацца не паўтарацца. Ну і спадзяюся, там па міласці Божай нешта нам Гасподзь адкрые новае кожнаму з нас. Хачу з вамі дзяліцца, сказаў бы, ну, можа, нават і назваў бы так гэтай тэмай. Такое я чуў некалі раней тую фразу і хачу так вельмі падрабязна на яе звярнуць увагу. Ёсць такое паняцце «стаяць у веры», «выстаяць у веры». Такая простая фраза, і на самой справе, як шмат за ёй стаіце. Спрабуем з вамі акунацца ў гэтую тэму. Што значыць выстаяць у веры? Можа, не аднойчы, недзе цяпер, напрыклад, у Гроднае прапаведваў, вяртаюся з Гродна з рэкалекцыі, там трошку гэтую тэму падымаў. Не аднойчы Гасподзь мне асабіста паказваў і вучыў, як важна прымаць праўду пра тое, што ён Бог добры. І разважаючы гэтую праўду на рэкалекцыях, можа, на розных рэкалекцыях, я зразумеў, наколькі важна не проста ведаць, што Бог добры, наколькі важна менавіта стаяць у веры, выстаяць у веры, у гэтай праўдзе, што Бог добры. Ось, разважаючы, прапаведваючы на эту тэму, я разумеў, як это самой інфармацыі мала. Проста ведаць, да, што Бог добры. Трэба выстаяць у веры. Таму што ўсе факты, напрыклад, вакол нас, яны могуць паказваць нешта зусім адваротнае. Людзі будуць гаварыць, да, што не ўсё так проста. Наш розум, наш аналіз умысловы, інтэлектуальны, пачуцці нашыя могуць казаць, што не ўсё так проста. І Гасподзь мяне вучыў, да, што не гледзячы ні на што, што б не адбывалася вакол цябе, людзі, асяроддзе, да, з тваім здароўем, да, ці ў тваім асабістым жыцці, не гледзячы ні на што, не сумнявацца ў тым, што Бог добры, усе суды ягоныя праведныя. Так вучылі некаторыя айцы касцёла. Якія б беды нас не сустрэлі, пісалі айцы касцёла, не забывайцеся 3 раздзел кнігі прарока Данііла, дзе Азарыя моліцца ў агні і кажа: «Благословлены ты, Бог, бо ўсе суды твае праведныя». В сэнсе моліцца ў агні, яго там паляць. Да, Навуходоносор паляць гэтага праведніка. Ось. І я зразумеў, разважаючы, што сапраўды это цэлая навука. Это мала проста пачуць, што Бог добры. Нам ужо яўна не хапае такіх, як у дзяцінстве. Там вучаць нас катэхізму, што Бог любячы, Бог добры. Нам гэтага яўна не хапае. Таму што трэба выстаяць у веры. Ну і ёсць таксама другія праўды, з которымі трэба выстаяць у веры. Да, можа, адна з такіх важнейшых, што Бог добры, што Бог любячы, што Бог нас не пакінуў. І я асабіста заўважаю па многіх гісторыях, што калі людзі, як толькі пачынаюць эту праўду сумнявацца, хаця маюць асновы сумнявацца. Ёсць падставы для таго, каб сумнявацца ў этой праўдзе па-чалавечы. Але як толькі чалавек пачынае сумнявацца ў тым, што Бог добры, любячы і клапоціцца пра нас, з гэтага пачынаюцца ўсе астатнія праблемы. Вельмі яскравым прыкладам будзе грэх першародны. У прынцыпе, калі сатана спакушае Еву, вось за гэтым пытаннем, ці праўда, што Бог сказаў: «Не ешце з гэтага дрэва». Я ўжо чую гэты характар. А ведаеце, а Бог то нешта скрыў ад вас. Бог нечага хоча забараніць вам нешта, у нечым абмяжоўвае вас, да, можа, не такія добрыя, як вам здаецца. Да. Нават у гэтым пытанні граху першароднага ўжо гучыць гэтая тэма, да, што засумнявайся ў тым, што Бог добры.
Ну і вось недзе выходзячы з гэтага такога майго вопыту, хачу з вами на гэтых рэкалекцыях разважаць, вот, што значыць стаяць у веры і як навучыцца стаяць у веры. Ёсць у нас вялікая спакуса для многіх веруючых, і трошка я разумею, адкуль бярэцца гэтая спакуса. Калі нам хочацца, каб усё было проста, і мы прызвычайваемся да такіх простых рашэнняў, сказаў бы так, малітоўных. Да, вот ёсць праблема, і трэба памаліцца. Як памаліцца? Заказаць імшу, ўсё павінна вырашыцца. Там, часам думаем, што ёсць нейкія спецыяльныя малітвы. Людзі так і пытаюцца. Вот скажыце, чым лепей маліцца? Да, вот, у сэнсе, якую малітву прачытаць раз, другі, можа нават 5 раз, каб усё вырашылася. Вот. І, ну, такія, скажем так, менш веруючыя людзі, але ўсё-такі неяк там веруючыя, да, яны яшчэ чакаюць, што свечку можна паставіць, там нешта на ахвяру скласці трошку, там у касцёле, у царкве, ну і ўсё там недзе вырашыцца. І я разумею, адкуль такі, ну, такое жаданне простых рашэнняў у нас. Ну, бо гэта своеасаблівы характар трошку паганскі, своеасаблівы, таму што ў паганстве, ну, ёсць такая прамая, недзе там заканамернасць у язычніцтве, да, што няма такога высілку, адносінаў там з Богам, да, толькі ёсць нейкі таямнічы рытуал, такі магічна там ці паганскі, да, і ты зрабіў там недзе там плюнуў, да, вот, нешта там падлажыў пад нейкі камень, там недзе пакланіўся, і ўсё павінна дзейнічаць, да. Вот этот вот характар паганскі, ён вельмі моцна прысутнічае, таксама сярод нас веруючых. Я заўважыў, што людзі, нават, которые маюць агромныя праблемы, напрыклад, уплыў злога духа. Да. Людзі што робяць тады, як правіла? Ну, от калі сустракаюцца з нейкімі такімі тэмамі, сказаў бы, ну, трошку звязаны з дэманічнай тэмай. Што тады людзі, як правіла, робяць? Ну, ім хочацца знайсці экзарцыста. Таму што яны зноў жа вераць, да, што ёсць нейкі супер ксёндз і ёсць супер малітва, которую раз прочитал, чи 2 раза, да, ну и тема тут же вырашается. Да. И с таким мышлением, конечно, тяжко стоять у веры. Но постояние у веры, оно связано с стабильностью некой, с постоянством. Вот что значит стоять у веры? Это значит не похиснуться, не глядячи ни на что. Вот проходит день, 2, месяц, год, может пару годов, да, и треба стоять у веры, да. Чым больш сур'ёзныя рэчы, тым больш, ну, складаныя не вырашаюцца. Сур'ёзныя рэчы проста не вырашаюцца. Мои дарагія, вот на гэта я асабліва хацеў бы звярнуць увагу. Аказваецца, нам на самой справе, вот кожнаму з нас у сур'ёзных тэмах, у сур'ёзных справах трэба прайсці свой шлях. Вось, это, ну, это на працягу нейкага перыяду. Да, вот, трэба прайсці свой шлях, і часта даволі-такі няпросты, так бы гэта сказаў. Напрыклад, калі ў свой час я шмат такіх вёў розных рэкалекцый, дзе маліліся аб Духу Святым, мы прасілі аб абнаўленні, дар Духа Святога для веруючых, я заўважыў одну такую цікавую заканамернасць. Чаму на тых самых рэкалекцыях будуць чытаць людзі тую самую малітву, той самы ксёндз будзе маліцца, да, будуць слухаць тыя самыя катэхезы. І раптам нехта аказваецца адкрыты на дзеянні Святога Духа, да, і пасля кароткай малітвы ў яго там змены сур'ёзныя ў жыцці пачынаюцца. А нехта ўжо будзе 10-й раз ездзіць на рэкалекцыі, і зменаў ніякіх не будзе. Хаця тыя самыя малітвы, тыя самыя рукі, тыя самыя словы. І пасля я стаў разумець трошку розніцу. Таму што пытанне не ў самой вот малітве, што ёсць асаблівая малітва да Духа Святога, калі ён пачынае дзейнічаць, да? А ёсць у тым пытанне, які шлях чалавек прайшоў. Некаторыя палец аб палец не рушылі, да? Вот яны думалі, што яны прыедуць на рэкалекцыі нейкія там 3 дні і ўсё ў іх жыцці вырашыцца. Але да гэтага моманту увогуле духоўнага шляху не праходзілі. І тады я разумеў, да, што ёсць свая заканамернасць. Да. Нехта прайшоў гэты шлях, хоць ён, можа, сам нават не ведае, што ён ужо праходзіў гэты шлях. У некаторых, у жыцці некаторых людзей богушуканне пачалося намнога раней, чым яны пераступілі парог касцёла альбо царквы. І людзі нават не знаючы, яны яго шукалі. Да. І тады, да, чалавек такі прыходзіць, аказваецца, ён ужо гатовы, бо гэты шлях ужо даўно ішоў. Да. І тады Дух Святы
праяўляе сваё дзеянне, да? А некаторыя блізка нават не пачыналі гэтага шляху. Ведаеце, заўважаючы гэта ўсё, вот рэальна, вот як мы праводзілі рэкалекцыі, я ведаў, што так у маім жыцці было, да? Што я, калі перажыў такой моцны дотык Духа Святога, я пасля ўжо праз годы ўсё-такі аналізаваў, я не чуў там аж так пра Духа Божага, да? Але я яўна да яго ішоў. Я ўжо аналізаваў, што я таксама не быў выпадковым чалавекам, который трапіў там на нейкія рэкалекцыі, который маліўся, просячы аб міласці Божай. Я не быў выпадковы, я ўжо нейкі там шлях праходзіў. І я здзіўляўся, калі нават сваіх сяброў цянуў, клерыкаў, што пойдзем са мной, бо мне там такія рэчы там са мной адбыліся. Да, у іх жыцці не адбывалася такога. Я не разумеў, чаму. Таму што трэба прайсці свой шлях. Это звязана з нейкім канкрэтным высілкам. Да. І аналізуючы гэтую тэму, я ўбачыў, напрыклад, у Пісанні, што тыя людзі, которые прыходзяць да Хрыста, праяўляюць гераізм веры, Христос нават дзівіцца іхнай веры. Я просто, гледзячы, я зразумеў, што это не выпадковыя людзі. Цуды, которые адбываюцца ў Евангеліі, это таксама былі невыпадковыя людзі. Да? Для мяне класічны прыклад Карнілій. Такі сотнік, язычнік, Пётр прыходзіць, прапаведвае ў доме Карнілія. І падчас пропаведзі Петра там ніхто не быў нават з габрэяў. Это былі такія тыповыя пагані, язычнікі Рымскай імперыі. Да. І Пётр прапаведвае, на іх сыходзіць Дух Святы. Да. Думаеш, як такое магчыма? Да. Чаму не на ўсіх язычнікаў? Але Пісанне кажа, што Карнілій быў праведным. Ён быў богабаязненым, да. Ён быў язычнікам, да. Але нейкія этапы ў яго жыцці ўжо даўно ішлі. Падобна, як у жыцці тых, хто жыў у ягоным доме. І таксама на апостолаў сышоў Дух Святы. Да? Здаецца, такое здарэнне, такія змены ў іх жыцці адбыліся. Правільна. Але апостолы таксама не былі выпадковыя. Христос з імі ўжо прабываў 3 гады. Яны многа чаго пабачылі, яны многа чаго пачулі, нешта перажылі, недзе там грахі свае адкрыліся, там праўду пра сябе пазналі і так далее. Это такі добры перыяд быў. З дня ў дзень яны прабывалі з Христом 3 гады. Да, то есть у нейкім сэнсе яны былі гатовыя да гэтага дзеяння Божага. Да. Гэта ўсё для чаго кажу, да, каб мы просто зразумелі, да, што насколькі важна навучыцца стаяць. Это звязана з нейкім канкрэтным высілкам стаяць. І такі момант, на які зараз асабліва хачу звярнуць увагу, да, гэта тэма малітвы. Сапраўды, як шмат нам хочацца, каб усё проста рашалася. Да. І адну вядомую гісторыю вам прачытаю з Евангелія ад Лукі, 18 раздзел, верш 1-8. Але калі ласка і уважліва паслухайце, бо сапраўды это такое натхнение нам на сегодняшнее разважание. Сказал также им притчу о том, что должно всегда молиться и не унывать, говоря: в одном городе был судья, который Бога не боялся и людей не стыдился. В этом же городе была одна вдова, и она, приходя к нему, говорила: «Защити меня от соперника моего». Но он долгое время не хотел, а после сказал сам в себе: «Хотя я и Бога не боюсь, и людей не стыжусь, но как эта вдова не дает мне покоя, защищу ее, чтобы она не приходила более докучать мне». И сказал Господь: «Слышите, что говорит судья неправедный? Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к Нему день и ночь, хотя и медлит защищать их? Сказываю вам, что подаст им защиту вскоре, но Сын Человеческий, придя, найдет ли веру на земле?» Разумеете, наколькі глибокая ўвогуле гэтая прыпаведь, да? Цікава, да, што як Христос кажа, што Бог медлит. Да, чаму медлит? Да, чаму Бог чакае, чаму не спяшаецца часта з помачу? Таму што ты сам, чалавек, вызначыся для сябе, табе это трэба ці не? Калі табе это трэба, то трэба стаяць. За важныя рэчы трэба навучыцца стаяць. Паслядоўна, з дня ў дзень, з цярплівасцю трэба навучыцца выстаяць. Да. Калі ты сам не ўпэўнены, што табе это трэба, то хто цябе ратаваць будзе? Да. Менавіта таму Бог і медліць, да? Калі ты сам яшчэ не ведаеш, ці для цябе это аж так важная справа.
Ось. І так само вельми трапне слово, которое Христос каже, да, ну, як Бог не почує, як добрий Бог може не почути тих, хто кличе день і ніч. Да. Вот так вот нечайно, день і ніч. Ну, значить, чоловіку вже справді це треба. Справді припекло, да. Такий порив серця виривається, да, от. Ну і тоді Господь, да, тоді Господь почує. Коли вот этот вот просто такий крик в некім сенсі веры вырывается. Да. И, конечно, наибольше, что меня ураживает, это апошний сказ, который каже Христос. Але питання, чи Сын Человечий знойде веру, коли прийде на землю. Да. Вот таких вот людей, которые просто умеют стоять перед Богом. Стабильно стоять, не глядячи ни на что. И, может, до этой истории, до этой евангельской истории, меня так по-своему враживает такий приклад, который узгадывает отец Емельян Тардив. На жаль, не пам'ятаю, в якой докладно книзі это буде. Неколи там трошку рекламував эту книгу «Езус живе». Это один з таких моїх любимых святаров, таких харизматов. Он уже давно помер. Зараз іде процес бетифікаційний этого святара. І він оповідає, коли подчас, може навіть не в книзі це було, даруйте, не пам'ятаю, але оповідає таку історію, яка мене уразила. Коли подчас молитвы, недзе там, где ездил, завсёды шмат людей збиралася. У Польши был только один раз, и собралось 250 тысяч человек у Лоді. Ось. И там, где он збирался на такие евангелизационные сустрэчы, на молитву за хворых, он шмат молился, Бог оздоровлял, ну, цуда робил, да. И он рассказывает такую историю, коли молились недзе там на стадионе, и скончилась молитва, и люди стали разыходиться, и ну, там, дирекция стадиона аховников пустила, ну, стали зачинять двери там еще. И там оказалась одна женщина с хворым своим дитятка. И аховник стал ей казать, что молитва скончилась, и мша скончилась, и коли ласка, треба вийти. И женщина стала плакать и казать, я не пойду отсюда, потому что Бог еще не оздоровил мое дитя. Аховник стал ее так аккуратненько выводить, и она сказала, я отсюда никуда не пойду. И он ее покинул. И она на руках со своим хворым дитятком молилась до раницы. И отец Емельян Тардив каже, что дитятка устала. После такой молитвы, да. Меня это вельми уразило, потому что я такую историю приклад навіть не могу никому сказать. Да, вот молитесь до раницы вот таким вот чином, да, и все вырашится так, как вам хочется. Я не думаю, что так будет. Не ведаю, какие планы Божии. Але гэтая гісторыя мяне вельмі ўразіла. І вера, і настырнасць вот этой вот жанчыны, таму што па ідэі так і трэба. Нельга Богу в угол загнаць, каб ён там спаўняў нашыя ожидания толькі таму, што мы яго дастаём. Канешне, не так будзе. Але Бог ставіць нам прыклад вось эту жанчыну, которая прыходзіць і стукаецца і крычыць дзень і ноч. Это, ну, Христос показывает, что так трэба. Такая закономерность, а не просто свечку поставил, к экзорцисту съездил, супер молитву прочитал, еще вырашилось. И ведаете, мои дорогие, что еще цікаво, коли на эту тему думаю, вот як стоять в молитве, на самой справе, поглядите, як шмат приватных объявлений, розных, марийных, объявлений святым, розным мистикам, да, где Иисус недзе объявлялся, и на все эти приватные объявления, большесть молитовных, такого плана, где Господь альбо Мария запрошают до молитвы, яны все звязаны со здольностью стоять терпливо на протягу долгого часу. Я ведаю шмат историй, где люди конкретно сведчат, якую помощь приносит помпейская новенна. Я сам молился не один раз помпейской новенной. Ну, коли объявление было, тогда еще было 3 частки ружанца. Теперь некоторые пробуют 4, мне неяк удавалось и 4 частки ружанца молиться каждый день на протягу 2 месяцев. Ну, я бачу некие выники. Конечно, это, ну, коли у тебя часу нема, здоровья нема, силы нема, да, ну, ты тем больше тогда, ну, выники, это конкретно вельми высилок. И таких речей полно, да, вот эта тема, вот это, что значит стоять в молитве, да. Таємниця щастя, которое регулярно треба молиться каждый день, там, да, например. Помпейская новена. Некоторые меня удивило, не особо я там перечитывал и читал дневник Фаустины Ковальской, там больше урывками некими. Але в неким моменте святая Фаустина Ковальская рассказывает, як їй приходить уночі душа померлої сестри, монахині,
да, і яна за яе малілася. Яна малілася там колькі тых вяночкаў, я не ведаю, кожны дзень, па 7, па 10. Вот по маёй логіке, один раз помаліўся і хопіць, да, і добра. Да. А яна малілася іх шмат, пакуль не зразумела, да, што ўсё, што Господь прыняў у Царства Божае гэтую сястру-манахіню. Тады я так трошку так мне ёкнуў, такі, ага, значит, не один вяночак можна маліцца, можна іх маліцца кожны дзень, много, для того, каб стаяць з пастаянствам. Такая самая логіка грыгарыянскай імшы. Да, вот. Это 30 імшаў подряд, адкуль яна бярэцца. Да. Вельмі падобная гісторыя з папай Грыгорыем Вялікім, который быў монахам-бенедыктынцам, памёр монах у кляштары, да, і ён за яго маліўся рэгулярна падчас святой Еўхарыстыі на працягу 30 дзён. Кожны дзень за гэтую душу маліўся, ну і пасля папа, ці там будучы папа Грыгорый Вялікі зразумеў, што гэты монах пайшоў у Царства Божае. Ну і такіх прыкладаў, канешне, шмат будзе. Да. Паглядзіце, як Христос часам кажа, да, што трэба яшчэ пасціцца да таго. Да, што вот не проста маліцца, да, вот, бо таму што некаторыя духі не будуць павінавацца толькі таму, што там вот, памаліўся ці сказаў нейкія словы. Да гэтага трэба яшчэ высілак паста дадаць, скажем так. Ну і зрэшты многа-многа, да, вот, і той самы прызыў Марыі ў Меджугор'е, да, таксама звязаны з нейкім пастаянствам, з нейкім такім высілкам вельмі канкрэтным. Не так даўно, таксама па міласці Божай у гэтым годзе адкрыў такі, аказваецца, вельмі вядомыя ў свеце, але чамусьці неяк міма мяне это ўсё праходзіла, аб'яўленне Марыі, звязанае з крывавымі слязьмі. Не ведаю ўсіх там нюансаў, да, але ў нейкім месцы фігура Марыі стала крываточыць слязьмі, і пасля многа-многа, дзе ставілі эту фігуру, яны сталі этой фігуры крываточыць. Да, там іх, аказваецца, это десяткі ці сотні нават такіх месцаў. І там это таксама было звязана з прыватнымі аб'яўленнямі. Там вельмі канкрэтная просьба, да, што кожны дзень маліцеся, прасіце кожны дзень. Да, вот это такі вот высілак, да, так бы это сказаў. Ну і гэтаму трэба навучыцца. І думаю, што не выпадкова таксама Христос кажа, для мяне это асабіста такі важны вобраз быў, калі Христос кажа, што ў Царства Божие ўваходзіцца вузкай брамай. Да. Ну, это вельмі канкрэтны высілак. Да. Ведаеце, вот зноў жа, это тэма малітвы, я вот уже даўно это разумеў, як людзі часам праходзяць, не памяншаючы ролю малітвы святара. Часам ёсць такія сапраўды гісторыі, дзе святар коротка памоліцца і ўсё вырашыцца, да, па міласці Божай. Ну, бо ёсць, напрыклад, сіла святарскага благаслаўлення, альбо сіла веры, альбо проста сапраўды да гэтага перыяду Господь давёў, да, то есть не памяншаючы ролі святара і нейкіх асабістых дароў, там, которые дае Дух Святы. Але вот колькі людзі прыходзілі да мяне і прасілі аб малітве, асабліва за сваіх родных, што нехта там хварэе ў сям'і, у некага праблема ў сям'і і просіць памаліцца. Да, і я, насколькі магу, шчыра малюся, але заўсёды ў мяне была такая дзіўная думка. Ну хто за вашых родных будзе перажываць, больш, чым вы самі? Я буду перажываць. Як святар? Не. Вы просите помолиться за ваших родных, за вашу ситуацию, помолюсь, но я не буду стоять день и ночь за ваших родных. Ну, потому что это не мои родные. Все просто, логично, да. У меня есть своя семья, свои родичи, свои проблемы особистые и много-много разных людей. И там я завсёды здзіўляўся, я думаю, боже мой, як это вот наивно. Калі мы думаем, да, что нехта там помолится, кажу, не памяншаючы ролі святарскае благословлення, не памяншаючы. Часам Господь просто ўсё вырашыць, да, часам. Але разам з тым, як это наивно, да, калі ты думаешь, что некая ты попросил помолиться, да, а сам так вот, будешь сидеть чакаць. Ні. У Евангелии мы чуем, что якраз таки, вот кто просит Христа помощи, это будет просить папа, у которого дочка там хворая, помирает, сыном нечто деется, ті гаспадар, у которого слуга, это тыя, вот кто реально переживает, да, за своих хатних. И они тогда стоят у молитве, для них это важно. И Господь так чує, да, он бачит вот это вот порыв такий, вот это вот стояние, вот это вот постоянство некое, да, и Господь тогда это чує. Мой
яшчэ такі вопыт нейкі асабісты, зноў ж у малітве, да, вот, як стаяць. Часам я практыкаваў нават псальмы. Вот, я разумеў, што ёсць такі момант, ці нейкія атакі духоўныя ідуць, ці нейкія беды сустракаюць, да, ці я недзе там вось пачынаю сумнявацца, што Бог добры, да, што Бог пра мяне памятае. Вот і памятаю вразную такую гісторыю, калі нешта мяне так зажала, і я проста разумеў, што вот адзіным маім ратункам зараз будзе гэта 22-й псалом. І я адкрыў яго, Гасподь мой пастар, ні ў чым не буду мець нястачы. І я помню, маліўся яго раз, 5, 10, 20, пакуль мяне не пусціла. Я зразумеў, што я выставіў. Да, ну, ў сэнсе, што Гасподь праявіў міласць, да, што я, чытаючы, то, магчыма, ўжо 20 раз Гасподь мой пастар, я ў канцы канцоў паверыў, што сапраўды так ёсць. Што я не сірата, што ён мой пастар. Хаця, здаецца, вот па-чалавечы, вот раз прачытаў такі, да, ну і так ж усё ясна. Не, нічого не ясна. Трэба навучыцца стаяць. Апошні раз, калі так, ну і многія так моляцца, ведаю, знаёмыя мае, таксама апошні раз там некалі вот так вот стаяў 90 псалом чытаў. Я яшчэ вот так вот думаў, што нешта, што мне так дрэнна робіцца, да, можа, што ў прыродзе адбываецца, можа там нешта з арганізмам маім. Я разумеў, што это нейкая такая духоўная атака ішла. І зразумеў это пасля чаго? Пасля таго, як пара дзесяткаў раз прачытаў 90 псалом. І мяне стала адпускаць. І тады я зразумеў, што да, ўсё-такі это была духоўная атака. Это не проста, ну, там, нешта змянілася ў прыродзе ці ў маім арганізме. Ну, так это 20 разоў псалом, а часам людзі стаяць суткамі, часам дзень і ноч стаяць, часам месяцамі стаяць, калі это справа сур'ёзная. І ведаеце, і шчыра кажучы, я разумею нават тэму таго ж все беды, которые нас сустракаюць у краіне, да, такія грамадска-палітычныя, медычныя гэтыя беды, да. Я, канешне, бачу духоўныя заканамернасці ў гэтым усім. Я, канешне, бачу, што это не проста так усё па-чалавечы, да. І шчыра кажучы, ну, я не надта веру, да, што простыя малітвы могуць памагчы. Ну, напрыклад, на імшы мы ўспомнім малітвы вернікаў, там, да, за краіну, за хворых. Конечно, любая молитва Богом будет пачутая. Але я разумею, што ў сур'ёзных справах трэба вучыцца сур'ёзна стаяць. І гэта скажуць людзі, которые, напрыклад, пачалі маліцца пампейскай навеннай, да? І яны скажуць, што ўсё далёка не так проста, як здаецца. Маюць такі вопыт, да? І это датычыць таксама нашай краіны, што, ну, сур'ёзныя праблемы, яны павінны і духоўна сур'ёзна вырашацца. Ну, так бы гэта сказаў. Вот. Думаю, канешне, даруйце троху болей вам пра ўсё это расказаць сёння, але так неяк. Няхай это застанецца ўжо, каб не зашмат. Трэба вучыцца стаяць. Трэба вучыцца стаяць, і Гасподь чакае канкрэтнага высілку. За тое, што для нас важна, за людзей, которые для нас важныя, за справы, которые для нас важныя, трэба вучыцца стаяць. Амен.